Вітанки, вітанки. Бачу, стрім пайшоў. Бачу, нават ёсць налады якасці. Не халер сабе. Які падарунак пятнічны. Давайте упэўнимся, што ўсё гучыць як след. Ўсё гучыць як след. Можа здацца, што музыка заглушаная, але гэта насамрэч ілюзія. Калі пачне музыка знікне цалкам, будзе чыста калідоры, халодныя пячоры і будзе окей. Але сабе я трошки цішэй зраблю. І пры гэтым файная музычка, насамрэч. Насамрэч прыемненька гучыць. Дайте я гляну, ці ўсё окей тут таке. Так, тут все окей, все, можно лезть у пячору. Все. Бачите, музыка зникла цалкам. Просто ушчэнт. Я раблю сабе гучней, каб чуць усе усялякія хорарныя прышпілы мясцовыя. Мы ў мінулы раз дайшлі сюды. І тут і скончылі. То бок мы літаральна дайшлі да гэтага каменьчыка і больш нічога не даследавалі. Тут ёсць некалькі дзвярэй. Дзверы зачынены, але нібыта з адкрывашкамі. Сюды трэба ключык. І сюды трэба ухапіцца. Чую, там побач ходзіць скатыняка. Чуеце? Скотыняка, гэта дрэнна. Давайте адразу да іх і пойдзем, таму што трэба ўзгадваць, як працуе мясцовая сістэма. Ага. Кажан, бачу кажана. Халера. Пакуль што ён па нам аніводнага разу не патрапіў. А вось патрапіў. Божухна. Узгадваем, што асноўная праблема ў гэтай гульні простое, што трэба націскаць неабходнае ў неабходны момант. Гэта насамрэч да халеры цяжка. А, сюды, бачце, два ключыкі трэба. Там быў яшчэ кажан, калі што, гэта не апошні кажан. Давайте паглядзім. Галоўнае, што? Галоўнае глядзець на сцены, шукаць каменьчык, які можна націснуць. А яшчэ я хацеў паспрабаваць... У нас проста ёсць ножык. Ён не дуже карысны падчас бойкі. Але, магчыма, з дапамогай яго можна... Не, нельга. Я думаю, з дапамогай яго можна якую там, гэту самую, дразаць. Ляці сюды, скатыняка. Ля, не туды.
Давайте актыўна выкарыстоўваць каменьчыкі. Таму што гэта дазваляе нам забіваць ворага, увогуле не сутыкаючыся з ім. А, яшчэ трэба ж магію карыстаць. Слухайце, я забыўся, што ў нас ёсць магія. Ляці сюды. Не вытрачаем здароўе дарма. А! Вітанкі, вітаначкі. Вітаначкі, дзякуючы таму, што я сёння ў слухаўках, я лепш чую, што кажа пінгвін. Таму магу больш паспяхова на гэта рэагаваць. Так. Я чую яшчэ аднаго кажана. Дзякуй, Тэншык. Вітанкі, вітаначкі. 2 гадзінкі ў Грымроку. Ізі. Просто ізі. І гэтыя 2 гадзіны мы будзем рабіць што? Правільна, мы будзем мацаць сцены. Штосьці зялёнае на сёння яблычкі. Скатыняка. Жабы абавязкова будзем мацаць. І ў жыцці, і ў гульні. Так. І гэта ў нас тупік. Ага, бачу, можна націснуць. Во, открылася. Тут таксама можна націснуць. Нічога на падлозе няма. Памятаем, што можна вось гэтак аглядаць. Не, нібы такі. Дзіўна бачыць светлы пакой, а як мне дзіўна яго кожнага разу бачыць. А! Скотыняка якая. Мансім. У нас ёсць магчымасць ось у гэткім пакойчыку не вытраціць аніводнага ХП. Просто калі націскаць тое, што трэба націснуць. Мінус. І тут таксама трэба націснуць, як я разумею. А мы там, дзе мусім быць? Не, мы ж прыбеглі сюды, вось адсюль. Тут таксама трэба націснуць. А, так мы тут былі. А, во, адкрылася, бачу. Ключык. Памятаем, што трэба трымаць на пагатове заклён нашага мага. Я яшчэ і не дайшоў паглядзець, як тут змяніць імёны, магчыма, дзесьці праз якую кансоль. Але памятаем, што маг у нас да халеры Ралев. Ралев, Тэншык, Пур і Арыгана. Оба. Гэта скарысталі. І цяпер ідзем праваруч. І там я бачу тэлепорт. Мне насамрэч для імерсіўнасці не хапае магчымасці зазірнуць за кут, за рог, ось гэтак. Оба.
Холера. Моя бить рогами. Арыгана не пойдзе? Да нічога страшного. Ты нормалёва так ідзеш. Так, мы хутчэй за ўсё вось адтуль прыйшлі? Не? А, не. Нас тэлепартуе кожнага разу назад. А, дарэчы, давайте захаваемся. Той тэлепорт нас не зусім хоча, магчыма, праз той тэлепорт дзесьці тут так адкрыцца тэлепорт. Ці яшчэ штосьці, таму што, ну, відавочна, гэта нейкая загадка. Відавочна, тут ёсць нейкі прышпіл прыхаваны. Тут, дарэчы, таксама тэлепорт. Моя атрымліваць у ліч. У Арыганы сёння няма настрою. Ну, вядома, няма настрою. Хутчэй за ўсё, пятнішка, і Арыгану завалілі працай. О! І відавочна, што настрой трошки сапсаваўся. Мы штосьці націснулі, але гэтае штосьці не зусім дало эфекту. Радком хадзіць. А, дакладна, дакладна, ты ж хварэеш. Ну тады яшчэ больш зразумела, чаму у Арыгана няма настрою. Тому што хварэць не прышпільна. Хварэць было прышпільна ў дзяцінстве, я памятаю. Ты сам не надта адчуваеш нейкіх эфектаў, але пры гэтым застаешся ўдома. Табе не трэба нічога рабіць. А вось калі ты дарослы, ўжо далёка не так прышпільна. Ужо адчуваеш сябе пагана. Вось гэта ўсё. А? Стапе. А, я, здаецца, зразумеў. Трэба зрабіць. Не так. Прышпільна. Панядзелак адпрацавал, каб суботу не працаваць. Ну, хваробы, халера, хваробы, гэта лухта. Паспяхова табе ачуняць. Оба праскочылі. Просто на хуткасці праскочылі. Не халеры сабе. Дзіўна, дзіўна, не думаў, што яно гэтак вырашаецца. А мне падабалася працаваць у суботу, заказчыка ЗШ няма, ніхто не чапае. Ну, не, ёсць пэўныя канторы, дзе працаваць у суботу прыемна, таму што звычайна, а нікога ў гэтую суботу, акром цябе няма. І гэта файна. Але гэтак яно далёка не паўсюль. А што гэта за адметка, дарэчы? Я толькі зараз заўважыў, што на Пурбаю ёсць нейкая адметка. Што гэта значыць? Ён жарці хоча. Я забыўся насамрэч, што трэба карміць усіх. Давайте паглядзім. Слухайце, вы ў мяне ледзь не памёрлі ад голаду. Гніляк. Не, гніляк есці не будзем. У панядзелак так было, усе выходныя, ніхто не замінаў. Усё ж выходныя. Горад ціхі, нікога няма, асобы кайф. Так, менавіта. Дужа люблю гэткае. Дарэчы, хутка ўзровень новы будзе. Глядзіце. Файна. А, і трэба Арыгану нагадаваць мяскам.
Ляці сюды, крумкач. Не, дарэчы, прышпільны крумкач. Мне падабаецца, як ён выглядае. Ляці сюды. Можна было б скрасці ключа і збегчы, але я хачу яшчэ досвед атрымаць. Каб наше шаноўнае гаспадарства прамацоўвалася. Всё, ёсць. Фураж. Фураж. Ну, слухай, у тебе тут ёсць і хлеб, і грыбы, і мяска, карацей, з голоду не памрэш. Не хвалюйся. Ты яшчэ і апранутая як чорт. Глядзі, у цябе блакітныя нагавіцы, фіялетавы дублет, шалом скураны і накидка. Маднявая, шо капец. І, дарэчы, у сандалях. У сандалях. Так, давайте глядзім на прадмет схаваных дзвярэй. Ой, глядзіце, некая сякерка. Давайте зараз паглядзім, што за сякерка. Не, нібыта сакрэтных дзвярэй няма. Сякерка. Сякеры. Сила удараў 10, хуткасць 11, 9, 15. Хто у нас па сякерах, дарэчы? Сякеры, ёсць такі пункт у Пюрбая, але не прамацаваны. І у Тэншых таксама не прамацаваны. Карацей, магчыма, пазней возьмем сякеру. Так, трэба, мабыць, пакінуць тут така камень. Каб не упасці ўніз насамрэч. Мы памятаем, што тут трэба падаць уніз. То бок у будучым, магчыма, мы павернемся на гэты паверх і будзем эксперыментаваць. І тут у нас зноўку тэлепорт. Слухайце, а где гэты жэўжык, які клацае там? Спел рейд. Я, дарэчы, не зусім зразумеў гэтую сістэму у Ральфа, але прышпільна ён намуціў. Так, і куды мы патрапілі ў выніку? Атрутны разрад. Давайте паглядзім. Магія зямлі 7. Магія холаду 3. А колькі у нас увогуле прамацована? У нас магія вагню? І ўсё. То бок, фактычна мы зараз можам кідаць толькі фаерболы. Вітанкі, Рудзі. Вітанкі, Рудзі, вітанкі, рэйдеры. Вітанкі, шаноўнае гаспадарства. І адразу дзякую за фоллоу. Прыемна, прыемненька. Абавязкова фоллоуце. Можете нават паспрабаваць падпісацца, але не абавязкова. Дзякую, дзякую. Дзякуй, Байтвізард, дзякуй, Мікітрон, дзякуй, Азгтвіч. Вітанкі, вітаначкі, дзякую. Чаму не гараж? Таму што у нас сёння дзень пячор. Распевачка адразу. We are the champions, my friend. Не, за гэткія спевы адразу жонка прыйдзе мяне біць. Это небяспечна.
Так, вітанкі рейдерам. Дякую. О, глядзіце, грибочак бегае. Грибочак бегае, скотыняка. Так. Kurre podkreślenie bykarze, witanaćki rejderem. Miał. Мяу. Добра, не думаем аб дрэнным. Нам зараз нельга думаць аб дрэнным, таму што ў нас тут побач грыбочак. Зараз выкінем паходню. Слухайце, дарэчы, паходню варта не выкідваць паходню. Я тут зразумеў, што паходні можна класці на пліты замест каменьчыкаў. Замест таго, каб вытрачаць каменьчыкі, якія можна кідаць, можна класці вось згарэўшыя паходні паспрабаваць. Так, як нам дзвер-то адкрыць? Сакрэтных панелек няма. Дзесьці ёсць сакрэтная кнопачка. А, во, знайшоў. Всё. Карацей, націскаем сакрэтную кнопачку, пасля чаго бяжым сюды і тутака адбіваемся. Ці ёсць тут якая небяспека? Ці мы можам тут неяк пакалечыцца? Здаецца, не. Окей. Грыб, адчыняй. Не. У яго лапкі. На табе, грыбочак. На табе яшчэ. Ідзі да мяне. О! Хутка развалілі, просто на ізі. Разваліўся толькі так. Хутчэй за ўсё гэта звязана з тым, што мы пакрысе прамацоўваемся, і ў нас хутка будзе новы ўзровень, дарэчы. Давайте паглядзім. Так, у нас літаральна ад наступнага ворага ўжо можа быць узровень. Так. Ну. Карацей, выдатна. Зараз будзем яшчэ... О, яшчэ грыбочак. Ідзе ў сраку, грыбочак. Ізі. Всё. 2 жэўжыка паднялі ўзровень. Чую, дарэчы, яшчэ аднаго грыбочка дзесьці побач. Смажаны. Давайте у цемру і размяркоўваем паляпшэнне. Грыбное месца, так, менавіта. І мне насамрэч падабаюцца гэтыя ворагі, таму што іх можна жэрці. Жэрці гэта файна. Калі мы прамацуем яшчэ адзін пункт у мячы, Пюрбэй у нас атрымае плюс 1 сілу. Гэта добра. Дзякую за фоллоу. Вітанкі, пацук. Файны нікнейм, дарэчы. Тут мы гэткае паважаем, як бачыш. У нас тут менавіта гэткае. Так, жывучасць трэба падняць, мабыць. Слухайце. Жарэм штосьці зялёнае. Яблычак. Ваше здароўе. Так. У тэншыка атлетыкі 0. Але можна ўкінуць адзін пункцік у рыштунак, і мы атрымаем плюс 1 абарону. Гэта прамацована як след, але калі мы яшчэ 3 сюды ўкінем, будзе плюс 5 да здароўя. З улікам таго, што тэншык і Пюрбэй у нас танкуюць, трэба, каб у іх было як мага больш здароўя.
Все слушна. Так, гэтая паходня зараз дагарыць. І яна окей. У нас яшчэ шмат маецца. Як заўжды, аглядаем усе сцены. Усе сцены трэба паглядзець. Па-першае, таму што яны прыгожанькія. Вы паглядзіце на гэтыя цагляныя сцены. Па-другое, у кожнай сцяне можа быць сакрэт. Сакрэтная кнопачка, якая дазволіць нам атрымаць які-небудзь смаколік. Рыхтуем фаербол адразу, таму што дзесьці побач дакладна ворагі. Не тутака і не тутака. А дзе? На падлозе нічога няма, на сценах нічога няма, паходня зараз згасне. Давай, дагарай, возьмем зараз новую. Сцена чыстая, сцена чыстая. А, о, грибочак. Вітанкі, грибочак. А, холера не бачна. О, у цемры, літаральна сярод цемры развалілі грибочка. Хе-хе-хе. Кайф. Мне, дарэчы, падабаецца механіка зроку тут, то бок цемра абсалютна толькі ў першы момант, а потым вочы звыкаюць. То бок літаральна вочы звыкаюць, і ты пачынаеш трошкі бачыць у цемры. То бок у суцэльным змроку апынуцца нельга. І гэта важна. Ежа. Няхай хлеб збіраю на стэншык. Дзесьці побач ходзіць грыб. Адпаведна, тут 100% ёсць сакрэтны праход. Я нагадаю, што мы на максімальнай складанасці і без мапы. То бок гэта так званы класічны рэжым, калі проста, ну, адсутнічае мапа як механіка гульнявая. Таму мы можам выключна сваім розумам карыстацца і больш нічым. Вось я чую, што дзесьці за гэтай сценкай ёсць вораг. Адпаведна, туды можна патрапіць. Адпаведна, тут ёсць нейкі сакрэтны праход. І мы яго мусім знайсці. А нічога, акром уласнага розуму, нам не дапаможа. У мяне тут побач ёсць сшытачак, на той выпадак, калі мы моцна заблукаем, будем маляваць мапу. Але пакуль што я яшчэ не адчуў, што надта заблукаў. Адзінае, што я адчуў, што вось тут ёсць сакрэт, які мы пакуль не знайшлі. У мяне бездонныя кішэні, а што не ў кішэнях, то на рагах. У цябе, тэншык, бач, ёсць мяшок. То бок, дзякуючы мяшку, дзякуючы гэтаму меху, у цябе дадатковыя 6 слотоў. То бок у цябе інвентар насамрэч найбольш шырокі параўнанні з усіма іншымі. Ось там вораг, халера. Вораг, вылазь. Так, мо дзесьці тут, как тут трэба націснуць, каб прайсці далей. А то і паходню мы, вядома, забяром. Вораг? Давай не ссы. О, добра табе, арыгана. Набраць чыпсікаў. Гэта я максімальна ухваляю.
Я яшчэ не ведаю, ці ёсць нейкія яшчэ ўзаемадзеянні з сценамі, то бок відавочна сакрэт тут ёсць. Але ці то ў нас наперадзе чакае нейкая кнопка, якую мы потым знойдзем і павернемся, ці то тут яшчэ ёсць нейкія механізмы, нам пакуль што невядома. Давайте возьмем у руку фаербол на усялякі. А, бачу грыбочак. Адразу бачу грыбочак. Ідзі сюды, грыбочак. Ідзі сюды. Я не буду вытрачаць здароўе, шановны. Ты куды пайшоў? Алло. А чаму тут сцяны няма? Вы бачыце? Тут сцяны няма. То бок тая кнопка, якая адкрыла дзверы, яна ж адкрыла і сакрэт. І халеры сабе раптоўна. А, халера, трошки зачапіў, скатыняка. Не чапай тэншыка. Все, узровень. Давайте зоймемся гэтым пытаннем. Забяжым на самы пачатак, дзе ў нас ззяе партал. І падымем узровень. Скралі сцяну. Ну, а я і не супраць, таму што гэта відавочна сакрэт, у якім відавочна будзе штосьці смачненькае. Што мы можам палепшыць? Можам укінуць усе 4 пункты ў метальную зброю і гэткім чынам атрымаем плюс 5 здароўю Рыгане. А Рыгане зараз здароўе трэба, таму што Рыгана хварэе. Таму давайте гэтак зробім. Во. І Энгрэралев. Што можна палепшыць? Насамрэч шмат чаго. У нас прамацаваная магія вагню, і пры гэтым, вось, глядзім, сюды трэба магію вагню 2, сюды трэба магія холаду 3, сюды трэба магія зямлі 3, а сюды магія зямлі 7. І халеры сабе. Але, глядзіце, гэтая магія, магчыма, нам спатрэбіцца больш, чымся іншае, таму што гэта атрутны разрад. То бок ёсць імавернасць, што гэта такая магія, якая б'е ў далечыню. Просто наш фаербол, ён насамрэч б'е толькі побач. Ён літаральна вось перад намі б'е. І гэта трошкі слабавата. Атрутная хмара таксама відавочна будзе біць побач. Але, як на мяне, найбольш патрэбна нам зараз магія холаду, таму што вось гэта вось халера, хутчэй за ўсё будзе фіксаваць варагоў, і яны будуць замарожаныя і не будуць нас чапаць. Давайте, карацей, магія холаду 3. Вось сюды. Раз, два, 3. Атрымалі заклён. І сюды ўкідваем тое, што засталося. Хоба-хоба. І трэба будзе паспрабаваць скарыстаць. Згаслы, згаслы. Бярэм у руку. Мороженыя грыбочкі менавіта. О, дарэчы, пра мороженыя грыбочкі. Хоба. Не, яно не марозіць, яно б'е і запавольвае. Ну, ідзі ўжо. Ідзі, прыгажунчык. Ідзі да мяне. Будзем мансіць. Не патрапілі. Мінус грыбочак. З улікам таго, як мы яго хуценька развалілі, і гэтая магія хутчэй за ўсё моцная.
Трэба будзе звярнуць увагу наколькі яна гэтых самых пашкоджанняў б'е. Насамрэч вось гэтая дадатковая інфармацыя, а менавіта наколькі пашкоджанняў мы шкодзім ворагу, я хацеў гэта адключыць. Таму што, ну, гэта значна спрашчае працэс. Калі мы ведаем, што менавіта ворагу шкодзіць, просто паглядзеўшы, гэта адразу занадта проста. Пакуль што гэта быў найгоршы вораг, то бок гэты вораг мяне задзёўвае найбольш. Харкаючыся грыбочкі. Але дзякуючы заклёну холаду мы яго дастаткова хутка забілі. Так, а навошта мы адкрылі тут дзвер? А, гэта была чыста пастка. Глядзіце, гэта была чыста пастка. То бок тут нават некага чагосьці добрага няма. Усё, што тут ёсць, гэта вораг, паскудны вораг, які мусіў нам у спіну харкнуць. Вось у чым сэнс гэтага пакойчыку. Гэта быў не сакрэт. Халера зарана. Я ўжо крыху памятаю, якія менавіта кнопкі трэба націскаць, каб паварочвацца туды, куды я хачу павярнуцца. Да божухна. Але гэта не ратуе ад таго, наколькі касыя тэншык і пюрбай. Трэба ў ралі холад пашукаць будзе. Ну так, калі там сістэма магіі, то хутчэй за ўсё будзе усялякае рознае. Не толькі агонь і дрыгва. Дарэчы, не, слухайце, паліць сцяну, стоячы перад ёй, такая сабе ідэя. Каменчык падабралі. Сам прамацаваў цяпер касы. А тут ёсць магчымасць прамацаваць менавіта трапнасць, мовна кажучы. Хуткасць, жывучасць, сіла. Дарэчы, наступным разам трэба будзе прамацаваць табе абладункі, каб ты мог кірасу насіць. Ты жылет з крата. Здароўе, сіла, сіла, здароўе. Тут нібыта нават няма гэткай характарыстыкі, як трапнасць. Ну. Ёсць сіла. Сіла ўдара, вытрываласць. Спрытнасць, хутка рухацца. А, во, дакладнасць. Карацей, спрытнасць трэба прамацоўваць, каб вы не былі касымі. Окей, зразумеў. Зафіксаваў. Бярем у руку наш фаербол і ідзем далей. Мы, дарэчы, даўно не захоўваліся. Зараз нам трэба не памерці. Абавязкова трэба не памерці. Побач з пашкоджаннем бягучы ўзровень трапнасці. Вось гэта? А, вось гэта. Дакладнасць 8. 8, а 8 гэта сколькі? Пюрбая 8. У тэншыка мінус 1. Вось чаму тэншык такая нятрапная. У арыганы адсутнічае. І у Ральфа хутчэй за ўсё таксама. Ага. Окей, зразумеў. Прышпільна, насамрэч прышпільна.
Тут у нас ёсць раз'ём пад паходню, а самой паходні няма. Гэта значыць што? Гэта значыць паходню сюды трэба ўсадзіць. Каб адкрылася нейкая дзверь, хутчэй усё гэта робіцца. Давайте паставім згаслую паходню. Памацаем усе сцены на прадмет сакрэт. Сакрэты, я вас чакаю. Няма. Няма. Здаецца, чыста. Але я чую, вось тут дзесьці побач ходзіць вораг. Рыхтуемся бегчы, калі што. Бачу там кветачку. Бачу тут ключык. Чую нейкую музыку. Дзесьці штосьці адкрылася. Скатыняка! Вось гэта было раптоўна. О! А як мы яго ваншотнулі амаль што? Адзін фаербол і адзін раз дубінай па галаве, і ён памёр. Як гэта адбылося? Ну, але я не супраць, вядома. Ідзі сюды. Ну ідзі сюды. Не саромся. Ля, які сарамлівы. Тэншык не надта трапная, але мне падабаецца, што гэтая дубіна моцна б'е. Агулам гэта ў нас наймацнейшая зараз зброя. Смажаны грыбочак. Усіх віншую. Усім смачна есці. Спадзяюся, вы там са смаколікамі, таму што у пятнічку без смаколікаў гэта ненатуральна. Гэтак не мусіць быць. О, глядзіце, якую прыгажусь мы там знайшлі. Сакрэт знайшлі. Шалом. Каму аддаму шалом? У Пюрбая ёсць шалом? Плюс 8, минус 10 ухиления. Плюс 6, минус 10. Ну, такое сабе насамрэч. Ва ўсіх сэнсах. Таму што мінус ухілення дае. Дарэчы, у Пюрбая хутка будуць лёгкія. Вось гэтыя самыя даспехі, таму яму трэба гэты шалом аддаць на будучыню. А цяжкія няхай будуць у Тэншыка. Во. Смачна есці. З голадам нібыта ўсё окей. Чэрап. Давайте чэрап заберем, таму што яго можна забраць, няхай будзе чэрап. І што ў нас тут такая кветачка? Што яна робіць, дарэчы? Яна нібыта лікуе, але нешта я спрабаваў, мы іх жэрці не можам. То бок трошкі незразумела, як менавіта яна лікуе. Нагавіцы. Нагавіцы. Няхай будуць нагавіцы, там разбяромся. Гэта перакінем сюды. Давайте няхай уся трава будзе ў арэганы. Грыбочки не стакаюцца, на жаль. Хлеб таксама не стакаецца. Насамрэч шкада, што час ідзе не для ўсяго.
У тым сэнсе, што ў нас тут гарыць паходня. Выбачаюся, трошки спужаўся грыбочка. У нас гарыць паходня, у нас ёсць голад, але пры гэтым ежа не псуецца. Гэта трошки такое сабе. Таму што калі час ідзе, ён мусіць ісці ў тым ліку для прадметаў. Мінус грыбочак. І ад яго не засталося мяса. Трэба ў аптэцы зёлку для гарбаты ўзяць. О, таксама добрая ідэя. Арэгана ІРЛ і ў гульні трымальніца зёлак. Так, глядзім, каб не было сакрэтаў. Грыбочак. Грыбочак. На сценах кнопачак няма. Варагоў таксама нібыта няма. Оба! Чобуты. Чобуты. Хто ў нас там босы? Арэгана, дарэчы, босы. Абарона плюс 2. Давайте гэта, мабыць, Ральфу, які ў нас танкуе. Абарона плюс 4. Абарона плюс 1. Аддамо сандалі Рэгані, а чобуты няхай тэншык носіць. Ось так. Арэгана цяпер таксама маднявая у сандалях. Хе-хе-хе. Сюды трэба ключик. Ключик у нас ёсць. Спяшацца не будем. Забираем паходню. Глядзім на сцены. Ну, нібыта можна працягваць сабе спакойна ісці. Не адчуваю сакрэтаў. Але не факт, што іх тут няма, відавочна. Так. Зараз дагарыць паходня, а мы у поўнай цемры апынемся. Таму давайте закінем паходню ў Арэгане. І адразу возьмем свежы. Так. Кнопачак няма, няма. Чыста. Што вы сабе думаеце? Мы знойдзем кожны сакрэт. Хаба. Ворагаў пакуль што не бачна і не чутна. Чыста, чыста. Ёсць нейкі рычаг. Ну, вядома, так не цікава, ты шо? Я ўпэўнены, што тут ёсць сакрэты нашмат больш файна схаваны ў тым сэнсе, што не проста, што трэба націснуць кнопачку і вось адразу будзе сакрэт. Так, дверка адкрылася. А рычаг навошта? Ага. Неяк падазрона. То бок нібыта гэта сакрэт, таму што ось проста не дзвер, а сцяна ад'ехала. А, пачакайце. А гэта тое месца, дзе мы былі. Слухайце, мы зараз можам захавацца. Вось каменьчык, на які мы захоўваліся. Хе-хе. Гэта зрэзачка.
Вось гэта я люблю. Вось гэта мы б гэта б мы б знайшлі нават яшчэ не націснуўшы на рычаг, калі б малявалі мапу. Дзякуй, дзякуй, Бронгільд. Утульнасць сапраўды на максімум. Ага, выдатна. Рэтрыт. З гэтым жа ўжо каму калідорах незручна біцца. Во, ось тут так прымаем бойку. Ад яго трэба стаяць збоку, таму што ён дзідай лупашыць. Падазраю, што ён яшчэ можа лупашыць нават на пэўную адлегласць. Мінус скатыняка. І дзіда і шчыт у нас ужо ёсць, таму мы іх падбіраць не будзем. Забілі, нават не атрымаўшы пашкоджанняў. Выдатна. Так. Сакрэты. Ці ёсць вы тут? Я чую ворага. Штосьці, нейкі гук ёсць. О! Алло, о, ось ён там ходзіць. Так, пакуль што давайте паглядзім на сакрэты. Чыста, чыста. Нібыта ўсё окей. Божух, наколькі іх там, вы ашалеліце. Гэта вось гэткая фармацыя. Я думаў, што гэта іх тут рэальна шмат, а гэта просто такі вораг. Рэтрыт. Я спужаўся, таму што калі б гэта былі 4 асобныя юніты, гэта была б срака. А гэта як адзін вораг лічыцца. І гэтак яно не гэтак небяспечна. Ага, то бок калі мы б'ем зброяй, мы б'ем толькі кагосьці аднаго. А калі лупашым фаерболам, мы б'ем усіх запар. Гэта прышпільна, гэта павышае важнасць магіі ў шмат разоў. Прышпільна, слухайце, раптоўная механіка, зноў ж такі. Тут баёўка супер простая, мы просто націскаем кнопку, і ў гэты момант перад намі адбываецца вось удар. І пры гэтым вакол гэтай суперпростай механікі столькі усялякіх дадатковых прышпілаў, што я аж не магу. Не, сюды. Карацей, дужа падабаецца. На сакрэты мы тут ужо прамацалі ўсё. Камяні мы не вытрачалі. Чыста. Эге, тут ёсць што палутаць. Хаба! Сюды зноўку трэба вочы ўстаўляць. Так, мы захаваліся, таму насамрэч мы нічым не рызыкуем. Давайте пачытаем, што нам трэба. Толькі трывалы можа супрацьстаяць погляду дэмана. Нам трэба руку туды засунуць. Толькі трывалы.
Цікава. Заўважаем, што нас гэтая пліта ніяк не шкодзіць, ніяк не б'е. А, тут яшчэ калідорчык, глядзіце, доўгі. Рукі ж дзе, савай. Трэба чакаць. Ну, калі гэта спойлеры былі, то не трэба. Не трэба было спойлераў. А калі гэта тэорыя, тады файна. Я прыблізна гэткае збіраўся паспрабаваць. Хто ведае. Добренька. Калі што, падказваць мне лепш не трэба, таму што, ну, я менавіта дзеля пакут у гэтую гульню гуляю, таму што я нагадваю, мы на найвышэйшым узроўні складанасці і ў класічным рэжыме, то бок у нас няма мапы. Каб менавіта вось гэтыя прыгоды пячорныя былі максімальна няўтульныя. Так, я бачу, мы можам пайсці сюды, мы можам націснуць кнопачку. Вау! Які прыемны сакрэт. Яны дужа добра гараць. Падабаецца. Давайте не вытрачаць магію. Гэта жаўжык мы можам размансіць і старымі добрымі спосабамі. Ідзі сюды. Не патрапілі. Тэншык моцная, але трошки касая. Гэта нармальна. Мінус скатынека. І што ты хаваў? О, сакрэт знойдзены. Ну, гэта не той, каб сур'ёзны сакрэт. Усяго толькі знайсці кнопачку. Драўляная скрынька. Зараз паглядзім, што з ёй можна зрабіць. Мне не падабаецца, што нельга зняць даспехі з жэўжыкаў, якія там ляжаць. Гэта ўжо другі гэткі жэўжык. Аддай. Аддай кірасу. Контейнер. О, глядзіце, халера, контейнер. Мех мае 3 дадатковыя слоты, а драўляная скрынька 10. У драўлянай скрынцы у нас скураная брыганціна. Магія зямлі 13, не халеры сабе. І зелле лекучае. Нармалёва, нармалёва. Прышпільна. Карацей, тэншых у нас супер інвентар цяпер. Тэншык касае, бо мне патрэбна вакол глядзець, каб ворагаў бачыць. Ну так, так. Гэта адметная рыса ахвяр, а не драпежнікаў. Асабліва з зроку. Так, пачакайце, ёсць адчуванне, што мы гэткім чынам ужо ідзем далей, а давайте паспрабуем гэтую дзверку адчыніць. Давайте сапраўды паспрабуем проста пастаяць. Вось гэткім чынам некаторы час. Будзе крыўдна, калі ён нас раптам ваншотне. Ля! Але ж сюрпрыз. Дзякую. Вось гэты сакрэт, вось гэта падабаецца. Просто накінулі варагоў.
Вось на іх дакладна варта вытрачаць магію, таму што фаербол б'е адразу ўсіх. Халера. Землятрусы мяне пужаюць. Ну, яшчэ -1. Тэншык не потрапіла. Не потрапіла зноўку. Мінус жэўжык. Давай ужо памры, ты апошні з магікан. Не потрапіў, не потрапіў. І я не потрапіў, то бок Пюрбай не потрапіў. Все, всіх парэзалі. Каменьчык забралі. Страчваць каменьчык не будзем. Ахвяра, моцныя рогі. Во, хто тут яшчэ ахвярай будзе. Ну так гэта ж залежыць не ад здольнасці забіць, а ад жыццёвага, так бы мовіць, крэда. Што гэта мы знайшлі? Вогненная бомба. Гэта дакладна арыгані, таму што гэта відавочна рэч, якую мы будзем кідаць. Халера. Ну, гэта дакладна трэба берагчы на нейкага боса. Гэта 100% на боса разлічана. Карацей, гэта таксама быў сакрэт, а нам насамрэч вось сюды далей. Окей. Бачу яшчэ адзін мех, які пойдзе ў інвентар тэншык. На сценах нібыта нічога няма. Ля вы паглядзіце. Стопка і таўкачык. Пачакайце, тут ёсць алхімія? Нам трэба колба і штосьці, нейкая трава. Ля, капец. А хто ў нас будзе гэтым займацца? Пачакайце, пачакайце. Стапы. Кладзем ўсё на месца. Давайте паглядзім, у каго ёсць алхімія. Гэта ж хутчэй за ўсё будзе менавіта здольнасць алхімія. Тут няма, тут няма. Ну, ні ў кого такога няма. А хто ў нас будзе займацца алхіміяй? Ну, відавочна, давайте перадамо гэтую халеру Раліфу. Ну і давайте паспрабуем згатаваць. Дзягцянка. Што мы атрымліваем з дзягцянкі? Лікавальная. Гэтая халера у нас уся была у арыганы. Во, 5,5. Класніце правой кнопкой, каб открыть. Колба. Дзягцянка. Во, и лікавальная халера атрымліваецца. А з гэтай у нас атрымліваецца супраць атруты. Окей, слухайце, гэта прашпільна. Гэта дакладна прашпільна. І хутчэй за ўсё, калі мы будзем піць гэтыя зеллі, шклянка будзе заставацца. То бок мы будзем збіраць бутэлькі і перапрацоўваць іх на новыя лікавальныя зеллі. Прашпільна. Раптоўна зноўку новая механіка. Максімальна ухваляю. І у нас пераход на новы паверх. Шаноўнае гаспадарства. Тут дакладна нейкіх сакрэтаў не засталося.
Аглядаць сцены гэта не адзіны, не найлепшы спосаб знайсці сакрэты. Хутчэй за... Не, куды? Хутчэй за ўсё надзейней усяго будзе маляваць мапу, каб знайсці, дзе між сценамі можна штосьці яшчэ намацаць. Але пакуль што ідзем так. Гульня, дзе мы не жарым бутэлькі разам з напоямі, ну я яшчэ не ведаю, я падазраю, што яно гэтак будзе працаваць, але гэта яшчэ не факт. Чую скатыняк, чую іх дзесьці адсюль, то бок туды мы патрапім. Вось тут за сцяной зноўку грымаюць гэтыя пікінёры. І мы з імі яшчэ знаёмімся. Так, у нас тут шмат, дарэчы, раз'ёмаў пад паходні. І шосьці мне здаецца, што ў гэтым можа быць нейкі сэнс. Таму што мы ўжо ведаем, што з дапамогай гэтых халерак можна адкрываць дзверы. Яшчэ. Адзінокі слуп святла стаіць на адзінцы ўначы. Гэта я няслушна, значыцца, зрабіў. Карацей, нам трэба ты, якія падвоеныя, прыбраць і пакінуць толькі той, які гарыць сам-насам. Вось гэты гарыць сам па сабе. І гэта мусіць адкрыць дзверы. Так, сакрэты. Сакрэты, вы дзе? Сакрэты, вылазьце. Я вас чакаю. Все вітанкі ад ніндзі. Так, ну слухайце, нібыта штосьці не за планам. Блахасты завітаў. Ну слухай, гэта мусіш быць ты. Давайте паспрабуем перастаўляць. Нават калі я раптам не зразумеў, канкрэтна гэтую загадку па адчуваннях можна забрудфорсіць. Просто таму, што там дакладна сказана, што паходня мусіць быць адна. Слуп святла. Вітанкі. Так. Штосьці не зусім зразумела. Яшчэ ў мне зблытались паходні, таму што некаторыя з іх былі згарэлыя амаль што. Вось гэтак. Трэба, каб яны асобна ляжалі. Я правильно разумею, што не пішацца, колькі засталося паходня? Яны ўсе аднолькава выглядаюць, просто што некаторыя амаль дагарэлі, а некаторыя цэлыя.
А што гэта яшчэ можа значыць? Які сон? Я выпадкова націснуў нейкую кнопачку, ледзь не заснуў. Дарэчы, нам ж спаць трэба, я ўжо забыўся. Давайте паспрабуем пажэрці і паспаць. Я чыста выпадкова ўзгадаў, што нам трэба спаць. Що ми приснім? Вы ўсё яшчэ тут? Так, мы ўсё яшчэ тут. Я ведаю шлях, але не магу дастацца туды самастойна. Нам патрэбна дзеяць разам. Спускайцеся глыбей. Мы можам сустрэцца там. Штосьці з намі размаўляе. Дарэчы, пакуль мы спалі, у нас не вытрацілася паходня. Так, давайте думаем, што тут можна зрабіць. Насамрэч варыянтаў да халеры. Напрыклад, першае, што мне прыйшло ў галаву, гэта што вось пэўным чынам пастаўленая паходня дае пэўны цень на сцяну. Дзякуючы гэтаму ценню мы можам знайсці нейкую кнопачку дадатковую. О, дарэчы, чую там гругана. Вось, напрыклад, гэты каменьчык, ён выпірае нашмат далей за ўсе іншыя. І гэта, магчыма, штосьці значыла б. Калі ў нас загадка пра паходні, трэба быць асцярожней, проста таму, што паходні могуць скончыцца. Калі я не дам рады, калі я не паспею даць рады, пакуль паходні ў нас ёсць. Таму што з ворагамі можна біцца ў цемры, а вырашыць канкрэтна гэтую загадку у цемры нельга. Дарэчы, у нас хутка новы ўзровень. А чаму у нас зноўку аж настолькі хутка новы ўзровень? Ва ўсіх акром арыганы, дарэчы, хутка новы ўзровень. Цікава. Адзінокі слуп святла стаіць адзінока ўначы. Магчыма, варта прыбраць усё святло, акром таго, што ў нас у руках. Магчыма, варта паставіць сюды святло, а з рук прыбраць. Не? Ёсць адчуванне, што крыніца святла мусіць быць адна. Давайте паспрабуем паперастаўляць гэтую самотную паходню у розныя месцы і паглядзець навокол, як у выніку выглядае
наўколле. Это не кнопочка, не кнопочка. Тут нічога. Гэта не платформа. Гэта просто круг. Не пачування гэта таксама не спрацавала. 3 аптэкі, а ніводнай няма мацердушкі. Халера. Нічога сабе ты па гэта самае, хацеў сказаць, пафоташопіла, пашпаголіла. Аж 3 аптэкі за гэты час? Жорстка. Хутчэй усё, калі б там адкрыліся дзверы, мы б гэта пачулі. Адпаведна, прышпіл не ў тым, каб паставіць і пайсці. Але давайте праверым. Подозрона, незразумела. Слуп святла уначы. Што гэта можа значыць? Таксама, дарэчы, гэта можа значыць заклён. Ну, так мы паспрабавалі літаральна ўсе. Мне перад домам просто 3 штукі аптэкі, рыначак і 2 крамы, таму далёка пашоў паголіць не прыходзіцца. Ну, гэта зручна. Такі ўзрост, калі зручна, калі побач шмат аптэк. У мяне тут таксама побач 2. Не тое, каб рэгулярна, але часта наведваецца. Можа, штосьці на столі? Я ўсё яшчэ думаю, што, магчыма, нам спатрэбіцца глядзець на столі. Але не факт. Слухайце, а калі пакласці паходню на зямлю? Не працуе. На зямлі паходня не гарыць. А шкада. Таксама не спрацавала. Глядзіце, тут падпісана. Яскравы, вось як яно рэгулюецца. Прышпільна. То бок усё ж такі можна ацаніць, на колькі нам засталося гэтыя паходні. Цікава.
А там усё яшчэ лётае груган. Давайте фаербольчик на всякі выпадак трымаць. Давайте просто каб упэўніцца я, ну просто на всякі выпадак перакладу. Таму што, ну, хто ведае, магчыма, я просто забыўся украінскую. Адзінокі слуп святла стаіць адзін уначы. Ну, ўсё ж такі я слушна пераклаў. Пачакайце. Яно намагаецца перакладаць гэтыя іерогліфы. Google перакладчык намагаецца перакладаць іерогліфы. А гэта што за мова? Ксімінікс месяц. Чамусьці яно перавернутае. О, слухайце, давайте. Яно перакладае з грэчаскай, дарэчы. Ксімінікс памерці раптоўна. Google перакладач успрымае гэтае іронічнае як грэческую мову. Яны руны імітуюць. Ну, але ж Грэцыя гэта не рунічнае пісьмо. Ці яны называлі свае літары рунамі? Ксімінікс лох, магчыма. На роўным месцы захраслі. Тыкаць паходні сэнсу няма, таму што мы ўсе магчымыя варыянты ўжо патыкалі. Хіба што трэба зноў ж такі паэксперыментаваць з колькасцю паходняў. Але ну гэта нелагічна, таму што ў падказцы літаральна сказана адзін адзінокі, адзіночка. Адпаведна, паходня мусіць быць адна. Валера яго ведае. Мо нават не ў гэтым пакойчыку, ну мы літаральна ў першым пакойчыку новага паверху. То бок вось тут у нас сходы на папярэдні паверх. Дужа сумнеўна, што яно будзе дзесьці там схавана. Але калі не выхраснем, то, вядома, пойдзем і туды глядзець. Слуп святла. Калі мы вось у гэткай пазіцыі стаім, гэтак мы нічога не бачым, гэтак мы бачым слуп святла. Вось тут, бачыце, леваруч. Тэарэтычна гэта можна ўспрыняць як слуп. Але гэта нам нічога не дае. Калі мы сюды ўвайшлі, у нас гарэла святло вось тутака. Так мы нічога не бачым. Так мы бачым слуп з круком. Але круг мы памацаць не можам.
Адзін адзіночка тэншык забіць сяброў. Не, мы тут все яшчэ шматлікія. А загадка пра адзінокага адзіночку. Слуп святла, адзін уначы. Вітанкі, Алексеевич, бро. Паглядзеў? Ну, не спяшаемся, не спяшаемся. У мінулы раз, калі спатрэбілася падказка, гэта было трошачкі расчаравальна, але пры гэтым я мог бы дамацаць самастойна, просто на гэта спатрэбілася больш часу. Таму давайте не спяшацца і працягваць думаць. Адзінокі слуп святла стаіць адзін уначы. Калі мы паставім паходню сюды, давайте пашвэндаемся трохі. Магчыма, штосьці заўважым. Все яшчэ думаю, што было б прышпільна пагуляцца з ценню, але я не ўпэўнены, што яна працуе, таму што ёсць налады якасці графікі. А значыць, цень можна літаральна адключыць. Зараз на трэніроўку. Дзякую, што завітаў. Табе добрай трэніроўкі. Ну, адзінокі я ўспрымаю як тое, што вось адна паходня. У нас вось тут стаіць дзве паходні, адна насупраць іншай. Гэткая ж сітуацыя тутака. Вось можна паставіць дзве паходні сюды і сюды. А гэта ў нас адзінокая паходня. Але не спрацавала. Там ўсё шалётае крумкач. Некаторыя каменьчыкі, вядома, выпіраюць, але па адчуваннях чыста дэкаратыўна. Што мы яшчэ можам зрабіць? У нас ёсць у якасці святла фаербол. Але хутчэй за ўсё гэта не яно. У сценах сакрэтаў няма, мы ўжо ўсе сцены памацалі па некалькі разоў. Ну давайте ўсё ж таки павернемся на папярэдні паверх. Таму што там у мяне неяк няма ідэй. Тут мы ўсіх пазабівалі. Калі вось недалёка ісці. Ці мы можам неяк... Не, відавочна гэтым трэба менавіта з паходнямі штосьці зрабіць. Вось канкрэтна на гэтым паверсе. Адну канкрэтную паходню
з ёй штосьці трэба зрабіць, але мы паспрабавалі ўжо ўсё. Калі мы ўвогуле без паходні тут станем? Дзверы ўсё яшчэ зачыненыя. Ніякіх слупоў святла. Нічога цікавага. Нічога не падсвечваецца. Слуп святла стаіць адзін уначы. Слуп святла. Калі мы паставім 3 паходні. Ось тутака, ось тутака і ось тутака. Просто у нас тут ёсць нейкі калодзеж. І вось калі яго з усіх бакоў асвятляем, то ну, у нас тут слуп святла ўтвараецца туды ўніз. І не, гэта так не працуе. Халера. Що ж ти маєш на увазі, скотиняка? Стаіць адзін уначы, это, магчыма, значыла б, што мы мусім стаяць у цемры. Але пры гэтым узгадваецца адзінокі слуп святла. То бок мы мусім стаяць у цемры, але з святлом, то бок з паходняй у руцэ. Давайте паспрабуем паслухаць. Просто калі дзверы раптам адчыняцца, калі мы раптам выканаем вось патрабаванне, мы гэта пачуем. Вось мы чуем гругана. Трэба наесціся грыбочкаў, каб свяціцца. А дарэчы, ёсць імавернасць. Таму што ў нас ёсць гнілякі. Смачны грыб, які сустракаецца ў падземных пячорах, тудэма-сюдэма, для супоў. Скармілі аднаго гніляка тэньчыку, нібыта нічога не змянілася. Таксама не тое, каб спрацавала. У нас яшчэ ёсць вогненныя бомбы насамрэч, але гэта той рэсурс, якім бы я не рызыкнуў раскідвацца аж вось так. Трэба чакаць, пакуль код да тэньчыка прыйдзе. Я б насамрэч не здзівіўся, калі б тут былі гэткія механікі таксама. Але канкрэтна тутака відавочна ў нас штосьці з паходняй. Халера, все. Я маральна гатовы да расчаравання, юрба і мачы.
Что я не заўважыў, что я пропустил? А, дарэчы, давайте паспрабуем зрабіць вось на гэтым слупе святло. Вось як яно, божухна! У нас у сярэдзіне пакойчыку слуп. І мы яго падсвяцілі. Вось у чым быў прышпіл. Халера. Вось як яно працавала. То бок слуп быў літаральна слуп. Я падумаў, што гэта слуп святла, а гэта вось які слуп. Скатынякі. Марозная бомба, гэта таксама даем арагані. Ну, але вырашыў, бачыце, самастойна. Ужо некаторы плюс. Божухна, які ён прыгожа лётае ў цемрыву з гэтым ценем. Такі кайф. Так, пюрбай, не маш. Такі ўжо прыгажунчык. Всё, ідзем далей. Здзекваюцца з гульцоў. Ну, ось канкрэтна ў гэтым логіка ўсё ж таки была. А, халера! А вось страла ў галаву. Гэта ўжо непрыемна. Яно маленькае лётае. Ну так, сапраўды. Так, там у нас наперадзе лучнік. Гэта значыць, нам трэба... О, яшчэ адзін груган, дарэчы. Мы заскочылі сюды. А гэта вораг ці пастка? Просто ёсць імавернасць, што мы націснулі на нейкую кнопачку. І спрацавала пастка і запуліла нам стралой у галаву. Вау-вау-вау, спакойна. О-о-о, гэта вораг. Гэта дакладна вораг. Ау, які б'е дуже моцна насамрэч. Скатыняка і ухіляецца. Новы ўзровень тэншыка. Мансіць, ну, мансіць. Літаральна. Тэншык. Вось гэт непрыемна. Нас заціснулі. Асцярожна. Бляха, тэншык забілі. Тэншык забілі. І мы атрымалі шмат новых узроўняў. Карацей, трэба вяртацца на папярэдні паверх і памацаць каменьчык. Асабліва з улікам таго, што мы
дасяглі пэўнага прагрэсу. Трэба памацаць каменьчык абавязкова. Толькі я не надта памятаю, дзе той каменьчык. Дзесьці тут, калі не памыляюся, ось сюды, ось сюды. Вось сюды. Вы бачыце, як я арыентуюся ў гэтых калідорах, нібыта ў сябе дома. Все, я згубіўся. А, вось сюды, сюды. Ау. І на паверх ніжэй. Дальше рогі скралі. Не, на месцы рогі, бачыш, все на месцы. Великая хата, можна згубіцца. Так, так, і мне гэта насамрэч дуже падабаецца. Насамрэч, сапраўды чакаю наступных паверхаў, каб можна было аж згубіцца ўшчэнт, таму што пакуль што мы, бачыце, не губляемся, і літаральна па памяці іду і ўсё, што трэба, раблю. Так, што мы хацелі зрабіць? Мы хацелі Пюрбаю палепшыць броньку, каб ён цяпер мог насіць усё вось гэтае, што ў нас ёсць, лёгкія абладункі, без штрафаў. І яшчэ два, куды ўкінем? Атлетыка, сякеры. Булавы. Давайте укидывать у мячы. У нас есть меч, давайте им карыстацца. На чарапірогаў не было. А, вось у чым жарт. Ну, бачце, павярнуліся рогі. Усё добра. Давайте таксама прамацоўваць абладункі. В сэнсе? Ты адкуль вылез? Вылезла адкульсьці скатыняка. Так, і сюды. Што мы будзем прамацоўваць? Якую магію будзем прамацоўваць? Давайте думаць. Таму што гэта сур'ёзнае пытанне. Магія ільду мяне трошки расчаравала. Гэта насамрэч файны заклён, але ён не замарожвае ворагаў. Давайте паспрабуем прамацаваць магію зямлі, таму што магіі зямлі у нас 3 заклёны ёсць. Такі, такі і такі. Магія зямлі. Усё ўкідваем у магію зямлі, і мы цяпер можам карыстацца вось гэта. Атрутная хмара. Давайте яе возьмем. І пойдзем падаследуем гэтае памяшканне, якое хутчэй за ўсё зараз бяспечна, таму што мы забілі аднаго лучніка. І 2 груганоў. Халера. Зноўка загадка. Альбо мы можам гэткім чынам спусціцца на паверх ніжэй. Але давайте з гэтым не спяшацца. Таму што калі мы спусцімся занадта хутка, па-першае, мы паламаем сабе ногі, і па-другое, прапусцім усе сакрэты. А я не хачу прапускаць сакрэты. Чыста. О, тут можна далей прайсці. Окей. А що там унізе? Не бачно, що там унізе. Шкода. Мы, до речі, здесь згубили каменчик. У нас було 5 каменчиків, зараз 4.
Дзе мы згубілі каменчык? Чую скатыняку пікінёра. Гэтую дзвер мы можам адчыніць, а сюды трэба ключык. Окей, значыцца нам абавязкова сюды зайсці. Шалёны папугай. Вот так. Хутчэй за ўсё супраць гэтых пікінёраў не спрацуе атрута, таму што яны не жывыя. Ага. Глядзіце, як прышпільна. І што ты да мяне прытопаў? Мы націснулі на пліту, яны ўсе вываліліся. Так, пачакайце. А вось гэтая дзверка не адчынілася? Таму што насамрэч з імі біцца не хочацца. Тут мусіць быць нейкі больш хітры спосаб, таму што паглядзіць, колькі іх. Іх 4. Гэта да халеры. Тыкаю дзюрачку. Ну, калі б гэта працавала, я б... А, слухайце, а магчыма, гэта нават спрацуе. Калі мы зробім вось так. Не, не працуе, на жаль. Дзвенькае. Шкада, шкада. Яны, дарэчы, болеча б'юць. Крытычнае пашкоджанне. Выдатна. Нельга даць сябе заціснуць. А, слухайце, а калі мы вось гэтак зробім, ці яны пойдуць у яму? Падай. Падай. Не? Не хоча падаць, скатыняка. Окей. А ёсць у нас які-небудзь заклёны ўдалечыню? Давайте паспрабуем тую хмару зрабіць. Атрутная хмара, дарэчы, здаецца, глядзіце, яна на 2. Атрутная хмара у нас трошки далей б'е, чым фаербол. Але, на жаль, недастаткова далёка. Магчыма, пікай мы можам дастаць далей? Не можам. Ну, просто не хочацца з імі біцца класічным чынам. Хочацца неяк хітрыкам. Здаецца, на 1. Давайте яшчэ раз паспрабуем усе. Атыду сюды. Ля, сапраўды на 1. Шкада. І у нас зараз паходні дагарыць. Карацей, давайте пачакаем, пакуль адновіцца мана ў Раліфа. Поставим новую паходню і пойдзем біць скатыняк. Галоўнае, потым не забыцца забраць усе каменьчыкі. Можна было б нават паспаць, але гэта, ну, будзе ўжо занадта. Хутчэй за ўсё. Пёрбай штосьці, здаецца, занадта хутка галаднее. Як бы іх тут сюды прыцягнуць, каб вось гэтыя закрыліся, каб потым іх скінуць туды.
Хутчэй за ўсё, калі б мы папярэдне разабраліся з гэтым прышпілам, таму што я ўжо бачу, што тут у нас менавіта загадка, то з гэтай бойкай мы больш паспяхова далі б рады. Але што паробіш? Мінус. Каменьчыкаў няму, таму Арагана дапамагчы не можа. А куды ён там пайшоў? Дзе ў сраку? Ля, зараз мы яшчэ і ў цемры будзем біцца, я шосьці не падумаў. Але тут яго можна размансіць. О, все, скончыўся. Калі б можна было тут штосьці прадаваць, мы б маглі ўсе гэтыя шчыты сабраць і атрымаць бы за гэта да халеры грошай. Але ёсць адчуванне, што эканамічных механік тут няма. Ага. Сюркен? Арагана, мы знайшлі табе сюркен. Ага. Здаецца мне, што гэтых жэўжыкаў таксама трэба будзе вырубаць з дапамогай каменьчыка. Хоба. Ага. Знайшлі стралу, таксама Арагане. Лук знайшлі! Вау! Мы знайшлі лук. Ага, то бок цяпер Арагана не зможа насіць паходню, якую яна раней насіла, таму што трэба, каб быў і лук, і стрэлы. Зразумеў. Бронебойныя стрэлы, дарэчы. А паходню будзе насіць Ральф. Цыбульберка. Так, менавіта. Тебе насамрэч шмат чаго цікавага ёсць. У цябе яшчэ ёсць метальныя нажы. Гранаты некалькіх відаў. Каменьчыкі, сюркен. Урэшце рэшт мы знайшлі сюркен, халера. Гэта кайфова. Паходні носцам у нас цяпер будзе Ральф. Окей. Каменьчыкі працягваем збіраць. Дзе там апошні? Вітанкі апошнія. Давайте паспрабуем. Ну, такое сабе насамрэч. 9 пашкоджанняў, гэта дужа няшмат. Але больш, чым каменьчыкам. О, 14. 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
І у арыганы новы ўзровень. Падабралі стрэлы і падабралі ўсе стрэлы. Так, выдатна. Цікава, ці ламаюцца яны? Хуткасць кідання павялічваецца на 25%, энергія плюс 5, ухіленне, забойства. Гэты навык паказвае нашу падгатоўку на шляху забойцы. Атрымліваеце доступ да смертоносных тэхнік бліжняга бою. А що менавіта? Далёкі выпад. Глядзіце, як яно працуе. У гэты момант арыгана літаральна не можа выкарыстоўваць зброю бліжняга бою, таму што яны стаіць на заднім раду. Але калі прамацаваць менавіта ў забойства, яна зможа скарыстаць. Вось бачыце, удар зброі бліжняга бою з задняга раду. То бок яна зараз схавалася за спінамі Пюрбая і Тэншык, але можна прамацаваць. І яшчэ ёсць удар у спіну. То бок тут ёсць стэлс, сур'ёзна. А як ім карыстацца, калі мы ідзем у чацвярох? Доўгую зброю накшталт дзіды? Магчыма. З іншага боку, дзіда таксама зброя бліжняга бою. Мяне ў гэты момант больш цікавіць магчымасць біць у спіну. Як мы можам біць у спіну? Як тут увогуле можа быць стэлс зроблены, як ён можа быць функцыянаваць? Цікава. Бойка без зброі не трэба. Насамрэч, можа і трэба, у тым сэнсе, што можа мы ў будучым апынемся ў сітуацыі, калі ў нас не будзе зброі ўвогуле. На гэты выпадак варта было б прамацаваць, але мы цягаем з сабой труп Тэншыка. Не, Тэншык жывая, ўсё добра з Тэншыкам. Бачыш, жывая, здаровая. Я ж кажу, гульня нават на высокім узроўні складанасці казуальная, то бок побач з тым каменьчыкам усе адраджаюцца. Давайте павялічым сілу. Прамацуем трошки забойства. У нас будзе сіла плюс 1. Няхай будзе гэтак. Рогі на месцы. Давайте ўсё ж таки лук пакладзем сюды, а тут у нас будзе няхай каменьчыкі і кінжальчыкі. Так, ці хавалі вы шо тутака? Асюль павыходзілі яны, магчыма, тут будзе штосьці смачнае. Бачу рычаг, бачу пляшку. Пустая пляшка, выдатна. Бачу жэўжыка, якога нельга аблутаць. Бачу карэньчык. Трэба уважліва слухаць і глядзець, тому што карэньчык я ледзь не прапусціў. Рычаг пакуль што не чапаем. Ключик. Выдатна. Знаете, пакуль што скарыстаемся старой схемай. Альбо вось так. Лук рэч файная, але ён, халера, займае 2 слоты. Гэта нязручна. Яшчэ сюрыкен. А сюрыкен яны моцныя. 11.
8 сюрыкены заўважна мацней, чым кінжальчыкі, і хутчэй ляцяць. Калі мы збярэм яшчэ адзін сюрыкен дзесьці, мы паставім іх замест кінжальчыкаў. Сюрыкены гэта добра. Хе-хе-хе. Так, давайте агледзім сцены на прадмет сакрэтаў. Абавязкова. Яшчэ потым трэба будзе панаціскаць пліты. Нібыта окей. Нібыта окей. Карацей, давайте паспрабуем націснуць. Вядома, не сваім тулавам. Згаслай паходняй. А, вось якіх трэба было забіваць, шаноўнае гаспадарства. Трэба было іх манціць тутака і скідваць у падзямелле, а мы просто забілі. Ну, слухайце, мне наш варыянт падабаецца нават больш, таму што калі мы іх забіваем, а не скідваем, мы атрымліваем досвед. Штосьці дзесьці адчынілася. А дзе і што? А, вось тут, глядзіце. Сакрэтны праход. Нормалёва, ухваляю. Нічога не прапусцілі. Давайте позакидываем усялякае сюды, пакуль яно стакаецца, бутэлькі. Выдатна. Ну, агулам все, що трэба, мы зарабілі. Уважліва глядзім на сцены. Уважліва глядзім уперад. І трымаем на пагатове фаербол. Хаба. Ворагаў не чутна. Чым мне яшчэ падабаецца гэта гульня, дык тым, што гук тут файная сур'ёзная механіка. Апошнім часам мне не атрымліваецца выспацца. У маіх снах адчуваецца ледь чутнае рэха. Што яно намагаецца да мяне данесці? Камусьці яшчэ снілася тое, штосьці, што снілася нам. Толькі нам яно сніцца больш сур'ёзна, у тым сэнсе, што з намі літаральна размаўляюць ува сне. Чыста, нібыта чыста. Чысці рэшткі. Нармалёва. А, я бачу каменьчык. Ага, каменьчык, выдатна. Не спяшаемся. А, мы вось гэтак далей пройдзем, потым пойдзем вось сюды, і там будзе спуск ніжэй. Кайфова. Захаваліся. Насамрэч тут ужо можна было б і скончыць, але давайте яшчэ трошкі пройдземся. Мы дайшлі да каменьчыка, гэта павук! Хе-хе-хе! Вось гэта раптоўна. Не дарма. Халера.
Так, ты нас толькі не забі зараз, калі ласка. Таму што я свой. 175 досведу. Шановнае гаспадарства, мы сустрэлі павукоў. І першы ж павук нас ледзь не забіў. Пюрбай амаль што мёртвы. Хе-хе-хе, кайфы. Дайшлі да павукоў. Адметная рыса. Павукі перасоўваюцца ціха. То бок, вось зараз я прыслухаўся і пачуў, што тапоча. Павучыныя ножкі тапочуць. Просто што ў адрозненне ад усіх папярэдніх ворагаў, яно тапоча нашмат больш ціха. Кайфова. О, чуеце? Леваруч у левае вуха трошачкі шкрабе павучынымі лапкамі па каменю. Сур'ёзная рэч, шановнае гаспадарства, сур'ёзная рэч. Спадзяюся, павукоў будзе больш. Усё больш і больш. Так, пахілілі Пюрбая. Ці тут ёсць штосьці схаванае, ці гэта проста была схованка павука? Хе-хе-хе. Здаецца, гэта была проста схованка павука. Хоба. Там цемра. Выдатна. За павукоў даюць да халеры досведу, і яны жывучыя моцна. О, чуеце, чуеце? Вось гэта гучыць павук. Нашмат цішэй, чым усе папярэднія ворагі. Глядзіце, там тэлепорты неяк дзіўна скокаюць. Цікава. А яшчэ ў нас даграе паходня. Арехана подкреślenie każe. Tup tup tup. Ну там нават не туп-туп-туп, так шорх-шорх-шорх. А во-во-во, бяжыць, бяжыць, скатыняка. А! Ці можна яго мансіць, як мы мансілі папярэдніх усіх? Pingwin. Purre podkreślenie by każe. Szork. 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 Во-во. Żadajce wypegawajc prapawućką. Ля, які ён хуткі. Але мансіць можна. Ес. Але гэта быў не апошні. Я чую яшчэ дзесьці побач. Вось гэта прышпільна. Літаральна толькі-толькі я прамовіў, што у гульні ёсць механіка гуку, гэта прышпільна, што мы можам чуць ворагаў, як з'явіўся вораг, якога не чутна. Кайф. Ці можам мы каменьчыкам падбіць гэтую кнопачку? Не можам. Мы згубілі каменьчык дарма. Так, вядома, трэба агледзець усе сцены. А як цябе падстрэліць? Цікавае пытанне.
Так, тут мы можем просто открыть. Трымаем на пагатове Fireball и осторожно идем уперед. Вось у чым тут прышпіл. Дарэчы, каменьчык. А гэта не той каменьчык, якога мы згубілі. Тут трэба рытмічна перасоўвацца, альбо хутчэй нас хутчэй за ўсё тэлепартане ў бездань. Давайте мы захаваемся. Пакуль... глядзіце. Глядзіце, у чым тут прышпіл. Нам трэба націснуць і хуценька оба! Я выпадкова націснуў. Мы вырашылі гэтую загадку, але я выпадкова націснуў і праваліўся кудысьці. Во. Прышпільна, што з бездані нас заўжды штосьці гатовае выцягнуць. То бок там заўжды амаль што ёсць тэлепорт назад. Так. О, сакрэт. Сакрэт, і у нас тут фаліянт здароўя. Што гэта значыць, я яшчэ не ведаю. Сірукен яшчэ адзін. Все, дакладна бярэм сірукены. Арыгана зараз трошки ніндзя. Гэткім чынам. І уважліва глядзім, ці не прапусцілі мы штосьці. Не, здаецца, забралі ўсё. Што робіць фаліянт? Клацніце правай кнопкай мышы, каб скарыстаць. Тоўстая кніжка, у якой дакладна апісаны рацыён харчавання і фізічныя ўправы. Плюс 25 здароўя. Гэта назаўжды ці часова? Здароўя, калі што, трэба больш пюрбаю, таму што ён дохленькі. Хутчэй за ўсё, гэта назаўжды. Выдатна прамацавалі нашага дохліка. Дохліка за дохліка. Выдатна. Так. І цяпер у нас гэта галавазломка. Насамрэч ёсць адчуванне, што мы яе пройдзем далёка не з першага разу, таму давайце лепш пакінем яе на заўтра, ведаеце? Мы пазнаёміліся з павукамі, прыкінулі, што трэба рабіць, разумеем, што трэба рабіць, і будзем гэта ўжо ладзіць заўтра. Хоба. А зараз пойдзем глядзець, каго можна рэдануць. Чытаць карысна? Не заўжды, не заўжды. Мы шмат гулялі ў Darkins Dungeon. Там чытаць не карысна. Кожнага разу, калі ёсць палічка з якім-небудзь чытвом, гэта 100% лухта, якая табе больш нашкодзіць. Кожнага разу, літаральна, кожнага разу. Так, я бачу, што багемка стрыміць. Пойдзем у рэйд да багемкі. Ну, гаспадарства, пабачымся яшчэ ўвечары, таму што ўвечары мы будзем працаваць, будзем маляваць. Таму што сёння ўсё яшчэ пятніца, працоўны дзень, значыцца, трэба папрацаваць. Але вось гэты мне спадабалася, карацей. Добра пашвэндаліся па
цёмных холодных калідорах, як я люблю. Сустрэлі павукоў, нарэшце сустрэлі павукоў. Дзякую вам, што завіталі. Сустраімся хутка ўжо, праз 3 гадзінкі, і ляцім да багемкі.